невысокага росту, шатэн з кучаравай галавою, лёгка не выгаварваў літару «Л». Рахманы і сціплы, за што ў гімназіі атрымаў мянушку «Коцік». Назаўся літвінам і быў адным з заснавальнікаў беларускай фракцыі рускай рэвалюцыйнай арганізацыі «Народная воля». Ігнат Грынявіцкі ўвайшоў у гісторыю як царазабойца, ліквідаваўшы расійскага імператара Александра II і загінуўшы сам. Слоік заспіртаванай, адрэзанай галавой Ігната Грынявіцкага стаяў у холе пецярбургскай камендатуры паліцыі. Але што гэта быў за чалавек і чаму ён пайшоў на такі радыкальны крок? Ігнат Грынявіцкі выхаваўся ў сям'і збяднелага шляхціча з Бельшчыны, які арандаваў маёнтак у Басіна бабруйскага павета Мінскай губерніі. Менавіта там і нарадзіўся Ігнат Іахімавіч Грынявіцкі ў 1856 годзе. У гэтым годзе спаўняецца 170 гадоў з дня яго нараджэння. Да 8 гадоў ён выхоўваўся ў ваколіцах Менску, вывучыў беларускую мову нароўні з польскаю, але ў 8 гадоў па заканчэнні паўстання 1863-64 года сям'я вяртаецца ў родныя вялікія Грынявічы. Маёнтак, якім валодаў яго бацька, але ўявляеце, якая сітуацыя. Маючы ўласны маёнтак, бацька доўгі час вымушаны быў пабірацца арандатарам, падпрацоўваць у іншых. Па вяртанні Ігнат Грынявіцкі ідзе ў Беластоцкую гімназію і заканчвае яе на выдатна, лепшы вучань. І ідзе паступаць у Пецярбург, у тэхналагічны інстытут, на механічны факультэт. Светлая будучыня чакала яго. Інжынер, залатое слова і магчымасць далучыцца фактычна да эліты расійскай імперіі. Але Ігнат выбраў іншы шлях. У 1875 годзе, калі ён паступае ў Пецярбург, шмат моладзі са сталіцы расійскай імперіі накіроўваецца ў вёскі. Хаджэнне ў народ. Тысячы людзей удзельнічаюць у мерапрыемствах па тым, каб працаваць з сялянамі, каб даказваць ім пра несправядлівасць сітуацыю, якой яны жывуць, пра тое махлярства, якое з імі здзейсніў цар, надзяліўшы зямлёю, за якія сяляне вымушаныя былі ў 3 разы даражэй заплаціць. Але сяляне не слухалі і выдавалі гэтую залатую моладзь, якая прыязджала да іх на вёску, здавала паліцыі. Таму што яны верылі ў цара-бацюшку. Хаджэнне ў народ правалілася. Але расійская імперія, дзе яшчэ не завершыліся рэформы, паступова накіроўвалася на шлях барацьбы з тымі рэформамі, якія былі запушчаныя. У 1879 годзе такая арганізацыя, як «Зямля і воля», распадаецца на две. Чорны перадзел і народная воля. Народная воля выступае за дэмакратызацыю Расіі шляхам сацыяльнага паўстання сялян. І крокам да гэтага паўстання павінна было стаць забойства цара. Дзесяткі маладзёнаў здзяйсняюць разнастайныя акты супраць службовых асобаў, як Вера Засуліш, якая страляла ў Трэпава. Ігнат Грынявіцкі у Пецярбурзе страчвае цікавасць да вучобы. Ён бачыць тую несправядлівасць, якая пануе вакол, і вырашае далучыцца да тых, хто абяцае сродак змяніць свет. Такой арганізацыяй стала «Народная воля», утвораная ў 1879 годзе пасля раскола арганізацыі «Зямля і воля». Ад самага пачатку свайго ўзнікнення, у жніўні 1879 года, нарадавольцы ставяць мэту забіць царя, каб такім чынам распачаць сацыяльную рэвалюцыю у расійскай імперіі, падняць сялян. Лічаць, што менавіта гэта павінна стаць той вырашальнай кропкай. І Ігнат Грынявіцкі ў ліку тых, хто пачынае рыхтаваць замах на цара. Некалькі спробаў былі беспаспяховымі. 5 лютага 1880 года рабочы Халтурын
здзейсніў выбух у зімнім палацы, у сталоўцы, дзе павінна была есці сям'я імператара. Але яны спазніліся на абед, і адбыўся выбух, сям'я засталася жывою. 20 лютага 1880 года ураджэнец Слуцку Іпаліт Младзецкі здзяйсняе замах на Міхаіла Лорыс-Мелікава, якога Александр II фактычна надзяліў дыктатарскімі паўнамоцтвамі з мэтаю задушэння рэвалюцыйных памкненняў моладзі расійскай імперіі і завяршэння тых рэформаў, якія былі распачатыя на пачатку яго праўлення. Іпаліт Младзецкі беспаспяхова паспрабаваў забіць Лорыс-Мелікава, быў схоплены і пакараны смерцю. На гэтае пакаранне ў Пецярбурзе білеты прадаваліся. І адным з тых, хто наведаў пакаранне, быў Фёдор Дастаеўскі. Ён глядзеў быццам бы на сябе, прайшоўшы тое ж самае, што цяпер вымушаны быў праходзіць Іпаліт Младзецкі, апошнімі словамі якога былі «Я паміраю за вас». Ігнат Грынявіцкі ведае пра гэта. Ён збірае вакол сябе суполку з ураджэнцаў Беларусі, якія фактычна засноўваюць беларускую фракцыю ў межах народнай волі. Фракцыя, далучнасць да якой у 1884 годзе абвесціць суполка часопіса «Гоман», на старонках якога маладыя людзі, ураджэнцы Беларусі, якія навучаліся ў Пецярбурзе, засведчаць, што Беларусю павінны кіраваць беларусы. Яны абвесцяць пра Беларусь для беларусаў. Думка радыкальная для свайго часу, і яшчэ наступныя некалькі дзесяткаў гадоў шмат хто нават не будзе ўяўляць, што Беларусь калісьці можа стаць незалежнай. Ігнат Грынявіцкі гуртуе вакол сябе землякоў, разам з якімі у 1880 годзе пачынае выдаваць рабочую газету. Нелегальнае рэвалюцыйнае выданне, якое заклікала да сацыяльнай рэвалюцыі. Адзін з першых нумароў быў прысвечаны пакаранню Александра Квяткоўскага, сына ураджэнца Беларусі і аднаго з заснавальнікаў народнай волі, які рыхтаваў замах на цара. Ён быў схоплены і пакараны смерцю. Ігнат Грынявіцкі пісаў: «Няўжо мы будзем маўчаць перад сваімі катамі? Не, іначай кроў гэтых пакутнікаў за народнае шчасце і волю упадзе на нашы галовы». У 1880 годзе падрыхтоўка да забойства Александра II выходзіць на новы этап. Гэтым займаюцца Жалябаў і Пяроўская. Яны збіраюць вакол сябе суполку і рыхтуюць план з некалькіх частак. Александр II павінен быў загінуць або праз падрыў на дарозе, в выніку падкопа пад дарогаю закладкі дынаміта, або ў выніку таго, што суполка маладых людзей з 4 чалавек кіне ў яго бомбу. І трэці, на ўсялякі выпадак, Жалябаў абяцаў зарэзаць Александра II кінжалам у тым хаосе, які павінен быў узнікнуць у выпадку замаху на царя. Падрыхтоўка замаху да царя выходзіць на вырашальную стадыю. Але за некалькі дзён да дня Х адбываецца крытычны момант. Андрэй Жалябаў, кіраўнік падрыхтоўкі замаху да царя, трапляе ў рукі паліцыі. На гэтым здавалася б усё. Трэба згортваць падрыхтоўку. Але хлопцы, якія рыхтавалі гэты замах пад кіраўніцтвам Пяроўскай, 1 сакавіка 1881 года надышоў дзень Х. Цар вяртаўся з манежа у зімні палац. На яго маршруце былі пастаўленыя хлопцы з бомбамі. Першым кінуў бомбу Мікалай Рысакоў. Бомба адзыгнула ад кареты і выбухнула побач, параніўшы аднаго з казакаў.
Рысакова схапілі, пачалі збіваць. Імператор Александр II замест таго, каб спакойна застацца ў карэце і рушыць далей, вырашыў паглядзець на тое, што адбылося. Ён выйшаў, убачыў Рысакова, адзначыў, што гэта прыгожы маладзён, і на пытанне аднаго з казакоў, ці ўсё добра з царом, адказаў: «Так, слава Богу, я ацалеў». На што Рысакоў сказаў, што наўрад ці гэта дзякуй Богу. І ў гэты момант на адлегласць 1,5 метра да імператара Александра II падышоў Ігнат Грынявіцкі. Раздаўся другі выбух, яшчэ больш моцны за першы. Ігната Грынявіцкага разам з Александром II кінула ў розныя бакі. Ігнат Грынявіцкі атрымаў каля 50 раненняў. Царь не менш. Царь памёр пасля абеда. Ігнат Грынявіцкі перажыў яго на 7 гадзін. І незадоўга да сваёй смерці прыйшоў сябе. Следчы, які сядзеў побач, спытаўся: «Як ваша імя?» Ігнат Грынявіцкі адказаў: «Не ведаю», гэта былі апошнія яго словы. Той жа дзень 1 сакавіка 1881 года Грынявіцкага не стала. Што за ён? Яго ведалі як Ельнікаў, таксама пад мянушкай Коцік, і цэлы месяц сапраўднае імя Ігната Грынявіцкага заставалася невядомым. У той час, як імёны іншых выканаўцаў ужо пачалі шырока распаўсюджвацца ў газетах. 5 удзельнікаў замаху на царя Александра II былі асуджаныя на смерць і пакараныя. Галава Ігната Грынявіцкага была адрэзаная і выстаўленая у паліцэйскай камендатуры, каб кожны мог паглядзець на тое, што наканавана царь-забойцу. Але большасць тых, хто праходзіў побач, гледзячы на твар Ігната Грынявіцкага, бачылі толькі адно. Нават валадара вялікай імперыі можна забіць. Ён усяго толькі чалавек. Ігнат Грынявіцкі памёр, але яго учынак натхніў на радыкальныя дзеянні іншых людзей. Напрыклад, у 1887 годзе, у той жа дзень 1 сакавіка, суполка маладых людзей пад кіраўніцтвам Ульянова, брата будучага вядомага нам рэвалюцыянера Леніна, здзейсніла замах на Александра III. І за гэта таксама былі асуджаныя на смерць. Ці атрымалася у Ігната Грынявіцкага тое, у ва што ён верыў, і тое, пра што пісаў, што дрэва свабоды патрабуе ахвяраў чалавечых? Не атрымалася. Расійская імперія не развалілася. Смерць Александра II, наадварот, прывяла да рэакцыі. Незадоўга да сваёй смерці Александр II даручыў Лорис Мелікаву падрыхтоўку змяненняў расійскай імперіі. Было зразумела, што важнейшая праблема расійскай імперіі – гэта незавершанасць рэформаў. Гісторыя жыцця Ігната Грынявіцкага паказальная ў 3 планах. Першае – гэта тое, што нават адзін невялікі чалавек, маленькі чалавечак, можа змяніць хаду сусветнай гісторыі. Як бы развівалася расійская імперія, каб Александр II не загінуў? Магчыма б, рэформы працягнуліся, і расійская імперія працягнула б сваё існаванне ў 20 стагоддзі, і не паўстала б тая колькасць вялікая незалежных дзяржаў, што ўзніклі на яе парэштках. А магчыма б, і не здарылася б бальшавіцкая рэвалюцыя. Другое, што паказала постаць Ігната Грынявіцкага, гэта марнасць нават самых прыгожых ідэяў. Ідэя пра тое, што забойства лідара можа прывесці да развалу ўсёй сістэмы, гэта якраз той прыклад, калі гэта не спрацавала. І трэцяе, гэта тое, што Ігнат Грынявіцкі натхніў сваім учынкам цэлае пакаленне будучых рэвалюцыянераў, якія пабачылі, што так дзейнічаць нельга, трэба рабіць інакш, іншым шляхам, па якім і пайшлі, напрыклад, бальшавікі. Па гэтым
некалькі іншым шляху і пайшлі прадстаўнікі беларускага нацыянальна-вызвольнага руху, для якіх Ігнат Грынявіцкі нароўні з Кастусём Каліноўскім, Францішкам Багушевічам былі тыя тры ключавыя постаці і натхняльнікі іх жыцця і дзейнасці. А як лічыце вы, чым паказальны прыклад Ігната Грынявіцкага?